Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцелі і сёння мы абмяркоўваем паўфінал чэмпіянату свету. Іра, раскажы, які паўфінал табе спадабаўся больш? Это складанае пытанне, нават не ведаю, што табе сказаць. Улічваючы тое, што больш за ўсё я як такія ведаеш тыповыя дзяўчыны з інстаграма люблю непрадказальнасць, не другі. Ну, глядзі, Ну, была інтрыга у дацкім матчы. якая будзе розніца? Нават дзве. Так, ці Так. здолеюць яны закінуць 40, Угу. здолелі, і ці здолеюць яны павысіць сярэднюю розніцу па турніры? Не здолелі. Ну так, хаця б так, але ўсё ж такі першы тайм давай ўжо адзначым, што было глядзець больш-менш цікава. Хвілінак 25 партугальцы гулялі даволі добра. Быў момант з трайным выдаленнем, Угу. і нават тады яны выглядалі не так дрэнна, як гэта рабілі бы ўсе на іх месцы. Ну, то бок, дзякуй за тое, што паспрабавалі, не атрымалася як ёсць. Яшчэ будзе адзін матч, там ёсць што паказваць, і падаецца нават, што гэта рэалістычна. Так, я пагаджуся з табой, што паядынак за трэцяе месца будзе поўны інтрыгі, і я не выключаю, што зборная Партугаліі здолее заваяваць усё больш месца ў нашых сэрцах, хаця куды ж больш пасля гэтага турніра. Насамрэч, вось гэтая апошняя гульня, яна не паказальная абсалютна, таму што хто б не быў на гэтым месцы, інтрыга заключалася б толькі вось у тых пунктах, пра якія ты казаў. На жаль, датчане зноў-такі настолькі непераўзыдзеная зараз зборная, што гэта часам становіцца нецікава. Але яшчэ адзін плюс гэтага паядынка, што мы упершыню пабачылі нейкую барацьбу ад датчан такую. Першая вось 20-25 хвілін. Ну, Чэхія нешта такое паказвалі. Магчыма, так. Так, тады не ўпершыню. Ўсё роўна пабачылі, і гэта зноў-такі нядрэнна, таму што ўсё астатняе вядома, што гэта каток. І можна сказаць, што фінал будзе такім, хто б не выйшаў у фінал. Але хто ў нас выйшаў у фінал? Выйшла ў фінал зборная, за якой сачылі статыстычна па паказніках тэлевізійных, па аглядам, 1 600 000. 40% жыхароў Харватыі сачылі за гэты матч. Звенімір Старна адзначыў пасля заканчэння паядынка, што публіка на арэне, гэта той фактар, пра які мы з табой казалі перад гэтай гульнёй, давала сілы тады, калі ў каманды сілаў не было. І гэты фактар нельга скідваць з увагі. Таксама гэта было вельмі важна у тым матчы, але не толькі гэта. І вось давай з табой падрабязна разбяром першы паўфінал Францыя, Харватыя. У мяне ёсць што дадаць да словаў Званіміра Старны. Мы ў мінулы раз казалі, што ў харватаў ёсць нейкае намаганне знайсці гэтую камбінацыю гульцоў задняй лініі, якія б давалі вынік нейкі. І падаецца, што Дагуру Сігурдсону такі ўдалося гэтага дасягнуць. І гэта было выкручана настолькі на максы, што вось давай паглядзім, як выглядае гульнявы час гульцоў зборнай Харватыі. У нас ёсць Дамінік Кузманович, 56 хвілін 36 секунд. Далей, у нас ёсць краі, якія згулялі па 52 і 53 з нечым хвіліны. І у нас ёсць два гульца задняй лініі. Гэта якраз Званімір Старна і Матео Мараш, якія згулялі, адпаведна, амаль 49 і амаль 48 хвілін. То бок, калі ён кажа, што ім патрэбны былі сілы, і публіка давала ім гэтыя сілы, гэта не перабольшванне. Гэта 5 чалавек, якія адкаталі гэты матч ад сірэны да сірэны практычна без зменаў. Так, і фізічна яны сапраўды былі выхалашчаны, гэта было бачна, але ты пачаў з Кузмановіча, і ўсе, хто глядзелі гэты матч на свае вочы, яны бачылі, як у пэўны момант, здаецца, гэта ўжо другі тайм быў, і там у пэўны момант натоўп скандаваў «Кузьма, Кузьма», і ён, проста быццам так трошачкі, ведаеш, у яго за спінай з'явіліся крылы. Таму вось гэты фактар фанацкі нельга зараз
не ўлічваць. Яны сапраўды былі вось 8-м гульцом на пляцоўцы ў гэты вечар. Кароче, калі мы кажам пра Кузмановича, мы ўжо некалі пра гэта казалі у разрэзе чутак пра тое, што ім цікавіцца ПСЖ, тое, што ПСЖ якраз патрэбны такі кіпер, які будзе даваць эмоцыі. І будзе не проста стабільны, а яшчэ так уздзейнічаць і на сваіх станоўча і разбураць проста веру ў сабе у суперніка. Што і адбылося з французамі. Французаў не пазнаць было. Так, і абсалютна устойлівы эмацыйна, выдатны антрапаметрычна, гэта 191 сантыметр росту, амаль што ідэальны рост для галкіпера зараз. Малады, ён толькі 2002 года нараджэння. І гэта такі гулец на выраст. Калі зараз ПСЖ яго набудзе, гэта, кажа пра тое, што людзі, якія займаюцца селекцыяй у парыжскім клубе, ведаюць, што робяць. І, дарэчы, калі мы кажам пра Кузмановича, трэба сказаць і пра абарону, якая ўвесь гэты турнір праводзіць на найвышэйшым узроўні. Паглядзім, што супраць іх змогуць зрабіць датчане, але пакуль што, гэта майстар-клас абсалютны. Яны зрабілі так, што французы пачалі губляць мяч, і вось па адсотку брака харваты там мінімум, калі ў французу гэта нейкія недасяжныя велічыні. Так. Тут яшчэ момант, які быў перад гэтым паядынкам. Шмат казалі пра паўтарэнне фіналу чэмпіянату свету 2009 года, таксама які быў на арэне Загреб. І вось гэта легендарнае фота Карабаціча старэйшага і Івана Баліча менавіта адтуль. Так вось, тады казалі, што на тым паядынку быў асобны настрой, таму што тады ад зборнай Харватыі чакалі. Гэта былі незадоўга да таго яны былі алімпійскімі чэмпіёнамі, вось тая яшчэ генерацыя гандбалістаў, і там на іх былі ўскладзеныя вялікія надзеі. А вось тут быццам не чакалі. Спадзяваліся, верылі, іх вельмі любяць у краіне, мы гэта ўсё ведаем. Але вось так атрымалася, быццам бы і праз тое, што не было вось гэтага завышанага ціску. Так, і наадварот, у французаў у іх няма варыянтаў. Няма у Гіёма Жыля варыянту. Трэба, каб каманда перамагала, каб каманда выходзіла ў фінал. Відавочна, што вылет у паўфінале гэта фіаска, і гэта будзе ўспрынята як фіаска. І вось мы перад пачаткам турніра казалі, што крэселка-то шатаецца пад Гіёмам Жылем. Калі будзе яшчэ адна параза, калі французы застануцца без медалёў, там ужо ўсё, я б на ягоным месцы сам сышоў. Я думаю, што нават і бронзавы медаль не выратуе. Мне здаецца, гэта не тое, на што разлічваюць французы у любым выпадку, але паглядзім. Яшчэ колькі добрых словаў трэба сказаць пра тое, што харваты пачынілі сваю гульню ў атацы. Урэшце рэшт мы штосьці такое цэльнае пабачылі. І мы пабачылі гэта ў той момант, калі трэба было. Калі харваты пакажуць нешта такое ж у фінале, закінуў масток ужо, то датчане, якія будуць гуляць першы матч на гэтым турніры, як мы ведаем, могуць і паплыць. Могуць, згодна з табой, але зноў-такі, ці было штосьці пазітыўнае у Францыі тут, ты заўважыў? Яны ў якісьці момант знайшлі ў сабе сілы не кінуць гуляць. То есть мы дожылі да таго, што вышукваем пазітыў у тым, што французы не кінулі гуляць. Была пагоня не вельмі ўдалая, але нейкімі адрэзкамі, калі казалася, што ўжо ўсё, яны собіраліся, выцягвалі, але гэтага не хапала. І я скажу, што добры матч быў у Дзікі Мэма, але я не бачу Дзіку Мэму як чалавека, які вядзе за сабой. Гэта чалавек, які вельмі добра працаваў на ўласную статыстыку, але 8 галоў, калі я не памыляюсь у яго, і гэта імпакт у 8 галоў. Не болей за тое. Так. І Дзіка Мэм увогуле на лідара вось менавіта там такога эмацыйнага не вельмі цягне. Я б сказала, што не Дзімрмелі часам бывае вось так больш-менш
у гэтай ролі. А Нідзім Рамілі гэта гулец, які павінен выцягваць, ну і па пазіцыі, і па досведу. Але гэта зусім перакіну яшчэ раз масток, это зусім не Кентэмэ. Ну так, калі тут параўноўваць, то вядома. Быў яшчэ вось гэты матч нядрэнным быў асабіста для Людавіка Фабрэгаса. Вось яшчэ, напэўна, адно імя, якое можна назваць. Але так, зборная Францыі, я казала гэта і кажу, перажывае не лепшыя свае часы. Мне здаецца, далей будзе яшчэ больш складана, і ўжо да гэтага дадаецца і нейкі эмацыйны складнік, таму што калі ты там каманда дамінуе на працягу доўгага часу, а пасля вось апынаецца ў такіх сітуацыях, як вось гэтым паядынку з харватамі, то тут патрэбна будзе пераадолець шмат чаго унутраных нейкіх сваіх іш'юз. І, магчыма, замена трэнера вельмі гэтаму паспрыяе, таму што гандбалісты гэта ўсё ж вышэйшага ўзроўню выканаўцы, каго не вазьмі. Проста так атрымалася вось зараз. Але паасобна яны сапраўды вельмі моцныя спартсмены. Таму што вось, напрыклад, зноў-такі, калі мы кажам пра харватаў, Дагур. Тым, што ў харватаў клас гульцоў ніжэй. Ніжэй, так. То бок мы не кажам, што яны горш, таму што там ёсць шмат патэнцыялу. Але гэта людзі, якім яшчэ трэба падрасці, стаць зоркамі сусветнага ўзроўню. Калі у французаў там ёсць топ-гульцы, і ўсё роўна лепшым з французаў на гэтым турніры, на маю думку, быў Цібо Брые. Хаця здавалася б. Так, па мерках гэтай каманды гэта ноунейм. Так. Не толькі нейм, але і узнагарод у яго. Вось так, бачыш, новыя імёны адкрыліся ў зборнай Францыі. Бачыш, як мы з тобой можам у трэнных сітуацыях знаходзіць плюсы. Але зноў-такі, вяртаючыся да харватаў, Дагур Сігурдсен апынуўся тым трэнерам, які, здаецца, што хіба не з любой каманды можа выплавіць залатыя медалі. Таму што вось сёння мы з табой размаўляем, і гэта гадавіна 9 гадоў, як зборная Германіі стала чэмпіёнамі Еўропы пад яго кіраўніцтвам. Я яшчэ адзначу яго працу ў Японіі. Глядзі, ён папрацаваў з хлопцамі, якія ўмеюць гуляць у гандбол. Ён папрацаваў з хлопцамі, якія не ўмеюць гуляць у гандбол, і падняў узровень. І вось гэты досвед, ён быў вельмі карысны для таго, каб шукаць падыходы да кожнага. Ты ведаеш, што вось на гэтых хлопцаў я магу разлічваць. Вось гэтым трэба даць нейкі старт, вось гэтым трэба даць нейкі пінок. І вось з усіх гэтых складнікаў мы атрымліваем каманду, якая можа гуляць стабільна, не вельмі ярка па гэтым турніры, але даволі стабільна, і каманда паказвае у той момант, калі яна павінна штосьці паказаць, свой максімум. Так, і прычым да яго былі прэтэнзіі з боку журналістаў, што ён нейкі вельмі такі спакойны на гульні, і што, магчыма, ты бачыў тайм-аут, калі ён проста за 15 секунд штосьці там хуценька патлумачыў, я нават не паспела пачуць што, і ўсё, я адышоў. І яго, гэта гучала як папрок, быццам, ты такі неадэкватны гэтай сітуацыі. А ён сказаў, што, я візуальна магу такое ўражанне рабіць, але ўнутры я вельмі чалавек эмацыйны, і мне прыходзіцца стрымлівацца. І тут добрая нагода узгадаць мою любімую гісторыю пра Дагура Сігурдсена і Сербію. Калі ён быў трэнерам Берліна, Петр Ненадзіч такі быў плеймейкер тады у Фюкса. І пасля некалькіх першых трэнераў Дагур яго да сябе падазваў і шлёпнуў мне чамусьці вось гэты менавіта момант падаецца самым смешным. Ён яго паперкай нейкай ці там газеты шлёпнуў па ілбе і сказаў, што у цябе ёсць два варыянты. Або ты пачынаеш трэніравацца так, як я табе кажу, альбо ты з'язджаеш у Белград і п'еш сваю каву. Да вечара, каб для мяне ўжо быў гатовы адказ ад цябе на гэты конт. І Петр Ненадзіч прыняў яго
прапанову трэніравацца як след, і я думаю, што адным з лідараў веспрыма ён стаў і праз гэты досвед таксама. Слухай, гэта просто есть у США такое шоу Dog Whisperer. Так. Ну, ведаеш, там патрэбнае нейкае майстэрства экстра-класа, каб спраўляцца з сабакамі, але зразумела, што ёсць штосьці, што застаецца па-за кадрам, і мы не бачым там нейкай вось гэтай унутранай бруднай працы. Здаецца, што з дагурам мы бачым больш, але мы бачым вось галоўнае, тое, пра што ты кажаш, што ён можа знайсці падыход да любога гульца, і ён разумее, дзе трэба быць жорсткім, дзе не трэба быць жорсткім. У нас сёння вечар успамінаў пра Дагура Сігурдсена, я не магу не распавесці яшчэ адну гісторыю. На гэты раз пра Сільвію Хайневеттера. Здаецца, гэта быў якраз перыяд яго працы ў зборнай Германіі, і яны праводзілі зборы ў Ісландыі. Я не скажу перад якім турнірам, ну нейкія там. І ён, апроч таго, што ён прымусіў іх ночыць у адным пакоі, там 15-16 чалавек. Ну, такая сабе атмасферка. Дык там яшчэ былі вельмі нетрывіяльныя падыходы да падрыхтоўкі фізічнай. І ў іх было заданне, што яны павінны былі зайсці ці забегчы на гару, і гара нейкая, ну, такая вялікая даволі была. І там трэба было зрабіць фота і яму адправіць з вяршыні. Ну і вось Сільвію і яшчэ хтосьці, ўжо не памятаю, арендавалі верталёт. І пасля, калі іх адтуль спусцілі, яны сказалі: «Воу, там не было нічога пра тое, што мы павінны бегчы. Там было толькі умова задачы, было толькі прыслаць фотку з вяршыні. А як мы туды дабяромся? Ты нічога не казаў». Ну вось так. І тым не менш, пры ім гуляў і Сільвію, здаецца, таксама нядрэнна, і ўсё гэта было, ну, ўсё гэта мела плён. Так што Дагур вялікі псіхолог, я думаю. Тады нам застаецца толькі адно. Нашыя прагнозы. Ну, нашыя прагнозы пра разрыў. Так? Ну, давай пачнем з інтрыгі. Французы ці партугальцы? Ну, эмацыйна я на баку партугальцаў. І я б хацела, каб гэтая каманда нагуляла на тое, на што яна нагуляла, медалі любой якасці, гэта абсалютна заслужана па выніках гэтага турніра. Але калі глядзець праўдзе ў вочы, французы цалкам маглі раззлавацца. І выйдуць яны з вышматаванымі на гэты паядынак. Таму вось так, 50-50, ну, хай добра, 55% маіх сімпатый на баку партугальцаў. Сімпатый і спадзеваў. Мае спадзевы, маё заўзенне на баку партугальцаў, але халодны розум кажа, што французы ўсё ж возьмуць гэты медаль. Ім больш трэба, скажу так. У фінале я пастаўлю на датчан, потому што тут датчане павінны, гэта ўжо мы абмяркуем потым калі-небудзь, што не так з гэтай формулай і чаму нам патрэбны турнір прэтэндэнтаў, як у шахматах. Але я не бачу, як харваты могуць наблізіцца да таго, каб па ўзроўню цягацца з датчанамі. Гэта будзе цяжкая гульня, можа там галоў 5 разрыва, але наўрад ці рэальная барацьба да апошніх хвілін. Мне здаецца, што гэта будзе прыкладна паўтарэння гульні са зборнай Партугаліі. Па адчуваннях, я думаю, што апошнія 20 хвілін будзе пытанне толькі ў тым, якая будзе розніца. Але зборная Харватыі ўжо на гэтым этапе гэта абсалютны герой. І радасна, што федэрацыя гандболу Харватыі прагназавала, вось яны як мэтай сабе пазначылі да старту турніру трапіць у фінал, і яны гэтай мэты ўжо дасягнулі. Бачыш, як think big. Dream big? Ну што, тады да сустрэчы ў нядзелю. Дзякуй і да сустрэчы. Да пабачэння.